Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Кася, ты готовая? А як жа? Тады пачынаем? Давай! Ой, дзяўчынкі, што гэта з вами? Усё ў поўным парадку. Кася, працягваем? 3-4. О, не спыніцеся! Вы сваім пазяханнем зараз усіх гледачоў добраранка настроіце на сон. А яны толькі прачнуліся і настроіліся на вясёлы і зусім не сонны лад. А мы не збіраемся спаць. Мы зарадку робім. Жартуеце? Што у вас за сонная зарадка? Вельмі простая, але даволі карысная. Лесік, далучайся. І вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, таксама. Што трэба рабіць? Пазяхаць. Мы з гледачамі далучымся, толькі адкажыце, навошта ўсё гэта рабіць? Гэта зарадка для ўсіх, хто хоча прыгожа гаварыць. Ды ну! Не здзіўляйся, а працягвай пазяхаць. Зараз мы будзем будзіць наш голас. Спачатку пазяхаем з адкрытым ротам. Некалькі разоў зробім такое практыкаванне, а потым паспрабуем пазяхаць з закрытым. Гэта больш складанае практыкаванне. А зараз замест пазяхання давайте з закрытым ротиком праспяваем вось так. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Атрымалася? Цудоўна, але праспявай гэта з закрытым ротиком. Ой, забыўся. Зараз паспрабую. Здорава! Гэта цудоўная зарадка. Можаце праверыць, ваш голас стаў больш гучным. І гэта праўда. Я гатовы спяваць, чытаць вершы і усіх будзіць. Лесік, ты павінен пахваліць мяне і Ніколь за тое, што мы адшукалі такую вясёлую зарадку для голасу. Дзякуй, дзяўчынкі. А зараз, Лесік, калі ты цудоўна разбудзіў свой голас, мы чакаем ад цябе цікавую інфармацыю. І ўсе нашы гледачы таксама. Мы трошачкі адпачнём і паслухаем цябе, наш любімы Лесік. Тады я падзялюся цікавымі фактамі пра галасы жывёл. Толькі спачатку давайце паглядзім ранішні мультфільм. Давайте глядзець. Мы настроили свае вушкі і падрыхтаваліся уважліва слухаць Лесіка. З задавальненнем дзялюся з вами цікавай інфармацыяй пра галасы жывёл. Усе гатовыя здзіўляцца. Як вы лічыце, для каго мяўкае кошка? Як для каго? Для ўсіх вакол. Яна такім чынам размаўляе. А вось і не. Аказваецца, што кошка мяўкае толькі для чалавека. Значыць, усе гэтыя мур-мяу толькі для гаспадара? Менавіта так. Так кошка можа расказаць гаспадару пра свой настрой і свае пажаданні, падсілкавацца, пагуляць ці пра свой намер адправіцца адпачываць. А са сваімі сваякамі як тады коцікі размаўляюць? Дзеля гэтага ім дастаткова мовы свайго цела і шыпення. Яшчэ і кіпцюры кошачка можа паказаць. І адразу усе зразумеюць, што лепш да такой асобы не набліжацца. Менавіта так. А вось лугавыя сабачкі, невялікія грызуны, па меркаванні вучоных маюць самую складаную мову сярод звяроў. Вось бы паслухаць, якія ў іх галасы. І паспрабаваць здагадацца, пра што яны гавораць. Аказваецца, лугавыя сабачкі могуць у падрабязнасцях апісаць чалавека, сказаць, якога колеру на ім вопратка, што чалавек трымае ў руках. Вось гэта бубатуны. Можаце здзіўляцца, але для таго, каб перадаць такую інфармацыю, лугавым сабачкам дастаткова аднаго спецыяльнага крыку, які доўжыцца прыкладна 1 секунду. Вось гэта дакладнасць. За 1 секунду лугавы сабачка перадае інфармацыю, а ўсе сваякі яго цудоўна разумеюць. І сабачкі мігам хаваюцца. Так што паляўнічым не застаецца шансаў зноў убачыць гэтых грызуноў. Малайцы, гэтыя лугавыя сабачкі. Вельмі дзіўна размаўляюць паміж сабой і жукі. І што ў іх за галасы?
Про азбуку Морзе чули? Кропка, протяжник, кропка, кропка, протяжник. Раней так передавали тэкст радыётэлеграм, ці капітаны караблёў маглі такімі знакамі падаць знак бедства. Прыкладна такі спосаб для перадачы інфармацыі выбралі сабе і жукі. О, яны ж не караблі. Хіба іх пачуюць на вялікай адлегласці? Не на вельмі вялікай, але на значнай адлегласці іх добра пачуюць. Жукі стукаюць галавой аб сценкі тунэля, які яны ствараюць у ствале дрэва. Атрымліваецца рэха, якое чуюць іншыя жукі. Значыць, жукі сядзяць у сярэдзіне дрэва і ўвесь час размаўляюць? Менавіта так. У мінулым людзі не ведалі, што за стук чуюць па начах, і таму лічылі, што так цікае нейкі гадзіннік. А аказваецца, што стукаюць жукі. Няхай сабе жукі стукаюць, нам гэта ніяк не перашкодзіць. Паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Нядаўна мы з Лесікам наведалі вельмі гасцінных жывёл. Паспрабуйце адгадаць, у каго мы былі. Падказка будзе? Гэтыя жывёлы носяць ганаровае званне лепшых будаўнікоў. Больш падказак можаце не даваць. І так усё зразумела. Гэта бабры. Правільна! Мы з Лесікам шмат чаго даведаліся пра гэтых працавітых, дружных звяркоў. І гатовыя пазнаёміць з бабрамі і вас. Бабры могуць пахваліцца моцнымі і здаровымі зубамі. Яны не баяцца стаматолагаў. А ўсё таму, што бабры ласаюцца толькі самай карыснай ежай. Вітамінныя яблыкі. Тое, што трэба. Спачатку трэба добра падсілкавацца, а потым ужо і за працу брацца. З-за вялікай колькасці жалеза зубы ў іх трывалыя і маюць аранжавы колер. І пры гэтым растуць усё жыццё. Вельмі дзіўны у баброў хвост. На ім няма поўсці, а толькі скура. За такой асаблівасці у 18 стагоддзі бабра прызначылі рыбай і лічылі так доўгі час. О, нішто сабе рыбка, праўда? Унікальны хвост дапамагае бабру не толькі добра плаваць, але і зручна сядзець на сушы. Хвост быццам складное крэсла, якое гаспадар заўсёды носіць з сабой. Бабры аднолькавы час праводзяць і ў вадзе, і на сушы. Для плавання ў гэтых жывёл шмат прыстасаванняў. І перапонкі паміж пальцаў, і магчымасць самкнуць ноздры і вушныя адтуліны пад вадой. А вочы падчас нырання прыкрываюцца празрыстай плёнкай, быццам акулярамі. Бабёр цудоўны спартсмен. Ён нырае на глыбіню больш за 4 метры. І пры гэтым умее затрымліваць дыханне да 5 хвілін. Гэта траваедныя жывёлы. Кара, парасткі асіны, таполі, бярозы, вярбы – сапраўдны прысмак для бабра. Але не адмовяцца яны і ад травы, і ад жалуду, і ад яблычка на дэсерт. Паваленае дрэва сям'я баброў старанна разрабляе. Перагрызаюць яго на некалькі частак, аддзяляюць галінкі, а потым усё гэта сплаўляюць да сваёй хаткі ці плаціны. Хаткі баброў – асобныя творы архітэктуры. Можна параўнаць іх з утульным катэджам, дзе ёсць і спальні, і кладоўкі. Уваход у сваю хатку бабры старанна абараняюць ад драпежнікаў. Дзеля гэтага ніжэй свайго пасялення яны ствараюць плаціну, якая рэгулюе ўзровень вады і не дае апускацца ніжэй уваходу ў хатку. Будуюць такія плаціны бабры вельмі хутка і заўсёды вельмі трывала і якасна. Працуе ўся сям'я, грызуць і нясуць часткі дрэва. Так што працавітасці і сяброўству баброў можна толькі пазайздросціць. Дзякуй за цікавае знаёмства. А зараз надышоў час развітвацца. Мы жадаем прыемнага дня, Верных сяброў і новых адкрыццяў. і давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!